Звяртаюсь да вас, беларускіх дыпламатаў, якія прынеслі прысягу на вернасць беларускаму народу і вернасць Рэспубліцы Беларусь. Зыходзячы з прынцыпаў забеспячэння прыярытэтнасці нацыянальных інтарэсаў Рэспублікі Беларусь, перад вамі стаіць неабходнасць прыняцця рашэння. Ці працягваеце вы прадстаўляць дыктатарскі рэжым грамадзяніна Александра Лукашэнкі, які з'яўляецца саўдзельнікам міжнароднага злачынства, акта агрэсіі ў дачыненні да дружалюбнага для беларусаў украінскага народа і дружалюбнай для Беларусі дзяржавы Украіна. Ці падтрымліваеце вы далей дзеянні рэжыму Лукашэнкі, скіраваныя на масавыя рэпрэсіі ў адносінах да грамадзян нашай краіны? Беларускія дыпламаты, мы заклікаем да вашага сумлення і адказнасці за лёс нашай бацькаўшчыны, дзяржавы, Рэспубліка Беларусь. Сёння на карту пастаўлена пытанне захавання незалежнасці, суверэнітэту Беларусі. Прапаную вам падняць гістарычныя, дзяржаўныя, бел-чырвона-белыя сцягі над амбасадамі і консульствамі Рэспублікі Беларусь. Беларускія дыпламаты, памятайце, што зараз лёс беларускага народа і дзяржавы Рэспублікі Беларусь знаходзіцца таксама і ў вашых руках. Праявіце сумленне, будьце сапраўднымі прадстаўнікамі беларускага народа, і вы зможаце прадоўжыць дыпламатычную службу ў інтарэсах Рэспублікі Беларусь. Звяртаемся да дыаспары. Забяспечыць блакаду дыпламатычных устаноў Рэспублікі Беларусь за мяжой і перадаць дадзены зварот кіраўнікам замежных устаноў Беларусі. Я расскажу вам в дополнение, что будет происходить в ближайшие несколько дней и недель. У вас не будут звонить телефоны. Не потому, что их отключат мобильный оператор, а просто потому, что вам никто не будет звонить, так как вы не будете нужны никому. Также потому и не будет у вас ни встреч, ни контактов, потому что Беларусь, как международный агрессор, будет находиться в полной международной политической и экономической изоляции. Вам не будут платить зарплату, потому что счета посольств будут арестованы. Просто банки откажутся осуществлять финансовые платежи. Но все же не о материальном. Я знаю, что среди вас очень много патриотов Беларуси, дочерей и сыновей. И сегодня ваш выбор, ваш день – стать на стороне правды, стать на стороне белорусского народа, независимости и суверенитета нашей страны.